Добры дзень, шаноўныя сябры! Сёння хачу прапанаваць вашай увазе крыху незвычайнае выданне. Зборнік «Чарадзейныя казкі». Частка другая. Гэта акадэмічнае выданне — своеасаблівы казачны эпас беларусаў у рамках шматтомнага выдання серыі «Беларуская народная творчасць». Упершыню зборнік пабачыў свет яшчэ ў 1978 годзе, а ў 2003 годзе адбылося перавыданне гэтага зборніка. Мова казак гэтага выдання аўтэнтычная, таму хуткага чытання не атрымаецца. Кожнае слово трэба правільна пачытаць. Матэрыялы ў зборнік узяты з друкаваных крыніц, з архіваў, таму большасць казак практычна недаступна шырокаму колу чытачоў. Ну, а мы сёння будзем знаёміцца з казкай «Любошчы». Калі перавесці на рускую мову, то гэта гучыць як «Любовные отношения». Пачытаем дзесьці. Дзесьці я зраблю пераказ, бо вельмі шмат часу зойме поўнае прачытанне гэтай казкі, хаця яна і вельмі захапляльная і атмасферная. Ну што ж, пачынаем наша чытанне. У ніякім царстве, у ніякім государстве за даўнейшы час, як яшчэ не было нас, жыў сабе адзін кароль да ведзьма караліха на яе ліха. Не было ў іх дзяцей. І пачаў кароль турбавацца, што няма каму пакінуць свайго царства. Пачаў ён турбавацца, да пачаў думаць, каб прагнаць ці страціць тую караліху, а ўзяць сабе другую жонку. Дак мо ад яе будзе сын. Пранюхала аб гэтым караліха, да і задумала абшукаць таго караля, толькі б ёй застацца караліхаю. От і кажа яна каралю, што нарэшце стала цяжарнай. Абрадаваўся кароль, беражэ ён жонку бывока, да чакае, пакуль прыйдзе той час, што яна абрадзініцца. Тым часам сама намовілася з бабамі, каб яны дасталі ёй чужога маленькага хлопчыка. Нядоўга бабам трэ было клапаціцца. Ведама, гэтага дабра многа, абы было каму гадаваць, а раджаць не штука. Да і кожная матка не вораг свайго дзіцятка, рада, каб сынок быў каралём. От нагледзелі бабы тоўстых жанок да дзевак і чакаюць, пакуль яны абрадзіняцца. Толькі вось ліха, якая не абрадзініцца, дак усё прыводзіць дзеўку. Спалохаліся бабы, не ведаюць, што рабіць, бо ўжо падыходзіць пара, а хлопчыка няма. Толькі ось ідуць яны каля сажалкі, дай бачаць, што на вадзе штось плыве. Узялі яны ламачыну, дай давай яго падганяць к берагу. Толькі як таўкануць, дак тое яшчэ далей адыходзіць ад берага. Хацелі яны уже плюнуць да ісці па свайму делу. Аж чуюць, што там запішчала дзіця. Схамянуліся бабы, да ўжо хацелі лезці ў воду. Папробавалі яны, аж глыбока. Хацелі яны пазваць людзей, ды пабаяліся, каб аб том не дайшла чутка да караля. Толькі ось ідзе якась вельмі бедная дзеўка. А гэта была матка таго дзіцяці. Яна ціхенька сядзела ў кустах да пазірала, што будзе з яе маленькім хлопчыкам, сыночкам, которого сама не магла гадаваць, каб людзі не смяяліся ды не здзекаваліся. От падыходзіць яна к бабам да і кажа, што дастане з вады начоўкі. Пакуль бабы радзіліся, што ім рабіць, тая дзеўчына шабултых у ваду, ва ўсём як стаяла, чуць не ўтапілася, але такі дастала начоўкі на бераг. Раскідалі бабы пялюшкі, аж там ляжыць маленькі хлапчучок, ды такі гожы, такі зграбны, што і ў казцы не сказаць. Забралі бабы таго хлапчука, да і панеслі яго ціхенька у палацы да караліхі. Пабачыла тая дзеўка, што яе дзіця панеслі ў палацы, абрадавалася, пастаяла яшчэ, паглядзела, перахрысцілася, да і пашла да гасподы. З радасцю бы на свет нарадзілася. От і аб'явіла караліха, што ў яе нарадзіўся сын. Рады кароль, вялеў зрабіць пір на ўвесь мір. Расце сабе хлапчук той за каралевіча, але ўсё цягне к простым людзям. І вельмі яму спадабалася хадзіць да аднае беднай жанчыны, которая яго любіла да ласкала больш, як матка ведзьма караліха. Ён не знаў, што то не простая жанчына, а яго родная матка. А яна добра ведала, да плакала ад радасці, пестуючы яго. Вырас каралевіч і стаў харашэйшы ад усіх людзей. Пачалі бацькі сватаць яму гожую царэўну, але ён не хоча і слухаць, бо яму вельмі спадабалася адна вельмі гожая дзеўка, толькі яна была дачка купца. Вядома, хоць і купец і багаты, але ўсё ж такі просты чалавек. Дзе гэта відана, каб каралевіч дабраў за сябе простую дзеўку? Як не прыставалі кароль з караліхаю, каб царэвіч ажаніўся з царэўнаю, ён сказаў, што рукі на сябе наложыць, а іх не паслухае. Абазліліся ведзьма караліха на яе ліха, дай пачала разнюхваць, чаму гэта каралевіч не слухае ні яе, ні караля. Знайшліся ліхія людзі, да і сказалі, што каралевіч любіць другую, простую дзеўку, толькі не маглі дазнацца, якую. Уелася, уз'елася ведзьма караліха, дай закляла каралевіча так, што ў яго від зрабіўся, бы свінны лыч. Убачыў тое кароль, абазліўся на сына, дай пасадзіў яго на востраў пасярод мора. Вось так пачынаецца гэта казка. А што ж было далей? А перад тым, як адправілі каралевіча на востраў, узяў ён у караліхі люсцерка, ну, гэта зеркала, а ў караля палку. Гэта былі не простыя рэчы, а чарадзейныя. Як занудзіцца каралевіч, гляне ў люстэрка, а там яго любая дзяўчына, сумная, у слязах. Бачыў ён і тую жанчыну, што пеставала яго ў дзяцінстве. Тая таксама слязьмі горкімі абліваецца. А палкай той, як стукнем вобземлю каралевіч, дык з'яўляецца добры маладзец, ды ўсе загады каралевіча выконвае. Аднойчы і загадаў яму каралевіч прывесці на востраў яго каханую дзяўчыну, а яшчэ тую жанчыну. На што добры маладзец адказаў, што сюды, на востраў, можа прыехаць толькі той, хто сам захоча. А яшчэ трэба сказаць, што каралевіч вырошчваў на востраве ружы, каб не было яму нудна на сэрцы. А той купец, што дачку меў, неяк аднойчы паехаў у чужыя землі на пазаморскія тавары. Ды і бура разламала яго карабель, і ўсе тавары пайшлі на дно. А сам ён трапіў на востраў да каралевіча. Спачатку гэты купец напужаўся, пабачыўшы гэтага чалавека са свінным лычам, бо хацеў нарваць ружаў для малодшай дачушкі, якую вельмі, вельмі любіў, каб толькі яна перастала плакаць цэлымі днямі. А каралевіч паабяцаў даць столькі ружаў купцу, колькі захоча ён, і нават дадому яго даставіць, каб толькі купец гэты адправіў на яго востраў малодшую дачку. Ён сплёў вянок з самых прыгожых кветак і сказаў: « А от гэстыя кветкі аддай сваёй малодшай дачухне ад мяне». Дома былі вельмі рады вяртанню бацькі, а малодшая дачка пачала збірацца ў дарогу, вырашыўшы, што гэта яе лёс — жыць з тым пачварай. Мабыць, так на раду наканавана. А маці каралевіча таксама шукала яго па ўсім свеце і трапіла на той жа карабель, што і дзяўчына. Ды яшчэ і сабачку з сабой захапіла. Добра і па-багатаму прымаў сваю каханую дзяўчыну каралевіч. П'е, наесць, вяночкі пляце, уборы дарагія носіць, але няма каму ўсё гэта паказаць, калі толькі пачвара гэты побач. Вельмі, вельмі сумавала маладая жанчына. І каралевіч таксама замучоны хадзіў, засмучоны хадзіў, не піў, не еў, толькі песлі жаласлівыя спяваў. А дзяўчына гэта часта бегала на бераг мора, каб паслухаць песні невядомага спевака, бо ён на вочы ёй не паказваўся і спяваў так прыгожа, што ёй хацелася слухаць. І аднойчы з роспачы кінулася яна ў мора і амаль утапілася. А выратавала яе з вады тая жанчына, што была маці таго каралевіча. А каралевіч, паглядзеўшы ў люстерка, убачыў, што патанула яго каханая, і страціў прытомнасць ад вялікага гора. А потым падышлі да яго ўжо жанчыны, і зразумела маці, што сыночка ейнага зачаравалі. А дзяўчына схілілася над ім і пачала шаптаць такія мілыя сэрцу слоўцы. Ачнуўся каралевіч, і пайшлі яны усе разам у яго прыгожыя харомы. Была ў іх прыгожая вячэра багатая, а потым пайшлі яны з дзяўчынай на бераг мора гуляць. Вечар быў гожы, цёпла, ціха, быў увосень. Сонейка даўно зайшло, толькі яшчэ чырванелі хмаркі. І пачаў пачвара свіным лычам пець песні, пачаў пець так гожа, што от голас лезе аж у самую душу. І разам хочацца і плакаць, і смяяцца. І думаецца дзяўчыне, што от так слухала б усё жыццё і нічога больш бы не хацела. От уже сцямнела, заблішчылі на небе ясныя зоркі, да толькі мігаюць мілымі вочкамі, да бацца шэпчуць: «Гожы свет, добра жыць на ім. Да любіць, любі, дак усё адалееш». А ён усё пае да пае, да з такімі любошчамі, што затапіў у дзяўчыны і голас, і сэрца. Сама неведама, за чым схапіла яна страшэннага чалавека за голову да й пацалавала. У той момант абярнуўся ён у гожага каралевіча, схапіў яе на берамя да й панёс да гасподы, дзе ўжо яго чакала родная матка. Радасці не было канца, і сталі яны жыць да пажываць, да бедных людзей не забываць. Вось такая казка. Дзякую вам за ўвагу. Спадзяюся, што вы зможаце знайсці гэты зборнік у бібліятэках і пачытаць яшчэ казкі з гэтага выдання. Дзякую за ўвагу. Да пабачэння, да новых сустрэч.